Беларуси весели призыв офицеров запасу. Адпаведны указ подписал Лукашенко. Граничная колькасць офицеров, якія призываются, не поведомляется, да относится до информации для службового карыстання. Объектив Виталь Бабин вітаю и запрашаю на выданне галоўных навінаў гэтага панядзелка. Еще одна резиденция Лукашенки, гэтым разом у России. Новое супольное расследование Белсату и Белполу. Касается эта информация продажи в феврале 2022 года участка земли, принадлежавшего на праве собственности Республики Беларусь. Подчеркнем, на праве собственности. Як лукашенковцы доносят один на одного у КДБ, киберпартизаны выпампавалі 40 тысяч зваротаў у карны орган. Все тыя, хто супрацоўнічае ці жадае супрацоўнічаць з КДБ ці з рэжымам, яны бачаць, што дадзеныя могуць быць спакойна апублічаны. Стратили десятки тысяч рублёў, як зламыснікі выкарыстоўваюць праграмы мобильных операторов. Для белорусской правоохранительной системы это преступление практически не раскрываемо. Офіцыйна у Александра Лукашэнкі адна рэзідэнцыя, так званы палац незалежнасці. Неафіцыйна вядома пра 18 па ўсёй Беларусі, але ініцыятыва Белпол разам з нашым тэлеканалам выкрыла яшчэ адную. І будова ўжо распачалася, гэтым разам не ў Беларусі, а ў Расіі, непадалёк Сочы, на ўчастку скрадзеным у беларускага народу. Падрабязней Ірына Дарафійчук. Літаральна перад пачаткам паўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну у беларусаў скралі вялізны участак зямлі на тэрыторыі Краснодарскага краю России. Касается эта информация продажи в феврале 2022 года участка земли, принадлежавшего на праве собственности Республики Беларусь. Подчеркнем, на праве собственности. Речь об участке площадью 97 248 квадратных метров, расположенным по адресу поселок Красная Поляна Адлерского района города-курорта Сочи. Паводле супольнага расследавання ініцыятывы Белпол і тэлеканалу Белсат, участак плошчаю амаль 10 гектараў належаў Рэспубліцы Беларусь, а кіравала гэтай зямлёй дзяржаўнае прадпрыемства «Санаторый Беларусь», што ўваходзіць у структуру прадпрыемства кіраўніцтва справамі Лукашэнкі. Лукашенко патаемным распараджэннем для служебнага карыстання ДСП там паметкай, і гэты документ паказаны ў расследаванні, мы паказваем таксама яго. Выводзіць яго са складу дзяржаўнай маёмасці, нашай з вами беларусаў маёмасці, і нейкім дзіўным чынам перадае нікому невядомай фірме і прадае гэта за 20 разоў ніжэйшы кошт, чым яно б каштавала па рынку. Участак цішком выкупіла зарэгістраваная ў 2021 у Расіі кампанія «Комплекс Інвест», а літаральна праз некалькі месяцаў фірма перайшла ва ўласнасць таварыства з абмежаванай адказнасцю «Рэгіянальны парадак». Праз заснавальнікаў і кіраўнікоў гэтае таварыства звязанае з фірмай-пракладкай для продажу электраэнергіі ва ўкраіну «Вектор Energy Innovation» і з закрытым акцыянерным таварыствам «Вектор Капітал Груп», што да апошняга Фирмой руководят два бывших заместителя Свиридов и Селиванов и бывший руководитель управделами, естественно, всем известный Шейман. Фирма подотчетна непосредственно Лукашенко и денежки зарабатывает, вернее ворует, именно для того, чтобы поддержать режим. Паводле крыніцаў Белпол, Вектор Капітал Груп паменшаная копія кіраўніцтва справамі Лукашэнкі. І функцыі ў гэтай фірмы падобныя, толькі пад маскаю прыватнай структуры. Лукашенко ў пэўны момант, хутчэй за ўсё, з таго, што мы з гэтага расследавання разумеем, зразумеў, што яму не вечна сядзець у Беларусі, што раней 30 гадоў ён рабіў нейкія цёмныя дзелішкі там праз управдзеламі, гэта ўсё праходзіла, але цяпер гэтую структуру лепш ствараць незалежна, каб яе можна было заўсёды вывесці. Што ў Краснай Паляне будзе менавіта чарговая рэзідэнцыя Лукашэнкі, пераконваюць здабытыя Белполам праектныя дакументы групы кампаніяў «Краснодар Граждан Проект», што забудоўвае скрадзены ў беларусаў участак. Каб даведацца, на якім этапе будоўля цяпер, журналістка праграмы «Тыдзень» Юлія Цяльпук патэлефанавала ў тэхнічны аддзел арганізацыі ад імя адміністрацыі краю. Хотим внести в список конкурсных проектов ваш загородный гостиничный комплекс «Красная Поляна». Он в стадии реализации, он в активном стройке. Он еще не построен, в эксплуатацию не введен. А где вы видели, если не секрет? У нас просто мы особо по нему не афишируем информацию.
У галоўным будынку запраектаваная банкетная зала, кінатэатр, ахова, працоўны кабінет, асобныя кухні для гарачых і халодных страваў, гардэробная і нават пакой для лыжаў. Апроч асноўнага будынку на тэрыторыі размесціцца яшчэ з дзясятак розных аб'ектаў. Катэджы для віп-гасцей, гатэль, рэстаран, гаражы і месцы для адпачынку. Кошт меркаванай рэзідэнцыі Александра Лукашэнкі ў Сочы бізнесовец Александр Кныровіч ацаніў на $50 мільёнаў. Калі ж дадаць рынкавы кошт скрадзенага ўчастку, прынамсі $100 мільёнаў, выходзіць 150 мільёнаў, якія недоотрымают белорусы. Президент построил себе резиденцию там новую. Слушайте, да, мне хватает рабочих мест, где работать. Здесь я работаю и за городом. Цалкам супольнае расследаванне Белсату і Белполу, а таксама падрабязны матэрыял пра новую рэзідэнцыю Лукашэнкі ў Краснай Паляне глядзіце ў нашай учорашняй праграме «Тыдзень». І сачыце за навінамі, бо расследавальнікі абяцаюць неўзабаве абнаўленні, датычныя і гэтай, і іншых гісторыяў, звязаных з Лукашэнкам. Між іншага, аб продажы яшчэ аднаго беларускага ўчастку ў Сочы. Ірына Дарафейчук, Белсат. А кіберпартызаны выклалі ў соцсеткі даносы, якія прыходзілі на сайт КДБ Беларусі цягам 9 гадоў. Усяго у апублікаванай хакерамі базе 40 000 скаргаў. Кацярына Градзеева даведалася, хто пісаў кляўзы сілавікам і на што скардзіліся інфарматары. Вялікі боль, таму што гэта самой справе здрада. Дзяніс Князеў апынуўся за кратамі праз данос былой каханай. Дзяўчына даслала губазік фатаграфіі Дзяніса з пратэстаў. Вынік – затрыманне мужчыны, бясконцае катаванне ў СІЗА і асуджэнне на 3 гады хатняй хіміі. Калі я быў на Крэсціна і калі прыйшоў следчы, і ён паклаў мне маю крымінальную справу, каб я азнаёміўся з ёй. І там быў фотаздымак, скріншоты з губаза чата. І там былі фотаздымкі, там было каля 11 фотаздымкаў, і было напісана, што Князеў негадзяй. Калі гэта адбылося са мной, там же нават Азаронак пачаў у каналах пісаць, што бачыце новыя падходы, типа можна здаваць сваіх родных, сваіх блізкіх. Дзяніс не адзіны чалавек, які зазнаў пераслед пасля даносу. І цяпер у такіх, як ён, з'явілася магчымасць пашукаць аўтараў кляўзаў. Кіберпартызаны выклалі ў сваім тэлеграм-канале базу інфарматараў, якія пісалі скаргі ў КДБ, а таксама прапаноўвалі сілавікам супрацу. Як паведамляюць хакеры, за апошнія 9 гадоў такіх зваротаў набралася каля 40 000. У каментарах выклалі больш зручны фармат у тэкставым фармаце. Таксама ёсць ужо магчымасць шукаць у Excel, напрыклад. А таксама валанцеры просто нават знутры кіберпартызанаў, а звонку ўжо гэтага зрабілі. Хтосьці з інфарматараў самааддана супрацоўнічае з рэжымам, хтосьці піша кляўзы дзеля помсты ці асабістай выгады. Што падштурхнула жыхара Салігорску Ігнація Васильева напісаць данос, невядома. Мужчына абвінаваціў сваіх калег з Белкалію у падтрыманні пратэстаў. Маўляў, у 2020 годзе адзін з шахцёраў ездзіў на акцыі ў Менск. У той час, як кіраўнік брыгады яго пакрываў. Нема сэнсу пісаць даносы, калі на іх ніхто не рэагуе і калі яны не даходзяць да практычнай рэалізацыі, да пакарання таго, супраць каго гэтыя даносы ладзяцца. Калі ў краіне з'яўляецца сітуацыя масавых рэпрэсій, тады з'яўляецца масавы попыт, і тады заўсёды ў такім разе з'яўляецца і прапанова. Пішуць даносу ў КДБ і грамадзяне іншых краінаў. Літовец Сяргей паскардзіўся беларускім уладаў на гаспадара фірмы, у якой ён працуе. Нібыта да бізнесоўца, які мае офіс у тым ліку Беларусі, прыязджалі прадстаўнікі ЗСУ. Мы бачылі паведамленні ад расейцаў, якія хацелі працаваць бы на КДБ беларускай, магчыма, таксама дасылаць інфармацыю па расійскому рэжыму, ФСБ, гэтак далей. Звычайна з'ява. Мы разумеем, што і беларускія агенты працуюць у Расіі, расійскія агенты працуюць у Беларусі. Таксама былі там заявы і з суседніх краін, Польши, Літва, і з Украіны таксама. Практыка даносаў шырока выкарыстоўвалася за часоў Савецкага Саюзу і усяляк падтрымлівалася ўладамі. У чэрвені 1937 года Сталін называў данос не толькі правам, але і абавязкам савецкага грамадзяніна. Досвед тых часоў актыўна выкарыстоўвае рэжым Лукашэнкі. Тое, што апазіцыйная дзейнасць іншадумства объявляется экстремизмом. В таком разе, в такой ситуации
велізарная прастора для даносаў і зразумела, што ўлады гэтаму моцна спрыяюць. Афіцыйны сайт КДБ Беларусі не працуе ўжо больш за 2 месяцы. Раней кіберпартызаны паведамлялі, што прабраліся на серверы структуры яшчэ летась і выпампавалі адтуль усю дасяжную інфармацыю. У хуткім часе база інфарматараў будзе дапрацаваная і папоўніцца новымі звесткамі. Кацярына Гардзеева, Белсат. Інфармацыйны інтэрнэт-рэсурс Deutsche Welle Беларусь абвясцілі экстрэмісцкім фармаваннем. Яго дзейнасць на тэрыторыі нашай краіны забароненая на ўсіх інтэрнэт-платформах. У паведамленні губазіку Deutsche Welle Беларусь абвінавацілі ў падрыхтоўцы замахаў на суверэнітэт і грамадскую бяспеку Беларусі, а таксама ў дыскрэдытацыі і абразе службовых асобаў. Да экстрэмістаў рэжым далучыў таксама групу грамадзянаў з ліку стваральнікаў, адміністратараў ды іншых удзельнікаў інтэрнэт-рэсурсаў пад агульнаю назваю UDF Новости Беларусі. У пералік унесены сайт udf.name, яго старонкі ў сацыяльных сетках, лагатып ды гэтак далей. Сярод медыяў, якія раней апынуліся ў спісе экстрэмісцкіх фармаванняў у Беларусі, ёсць таксама калектывы тэлеканалу Белсат, Еўрарадыё, каманды сайтаў Харта-97, Мост, Зеркала.io, агентства Белапа. Ёсць там таксама рэдакцыі выданняў Наша Ніва, Радыё Свабода, Маланка Медыя ды іншых. Сеза на вуліцы Валадарскага ў Менску цалкам закрытая, там не засталося ніводнага зняволенага. Да апошняга часу на валадарцы трымалі і што найменей 42 палітвязні. Цяпер усе вязні з вуліцы Валадарскага перамешчаныя ў СІЗА ў Калядзішчах. Новы адрас для лістоў – Новодворскі сельсавет, 143/4, раён вёскі Пашкавічы, Менскі раён, Менская вобласць. Перадачы для затрыманых на новым месцы будуць прымаць з аўторка да суботы, а Пішчалаўскі замак перададуць гораду. У планах менскіх уладаў поўнасцю яго адрэстаўраваць. Яшчэ ў 2014 годзе было распрацаванае тэхнічнае заключэнне. На аднаўленне патрабуецца каля $5 мільёнаў. У розны час у гэтай турме сядзелі такія вядомыя асобы, як Вінцэнт Дунін-Марцінкевіч, Якуб Колас, Фелікс Дзяржынскі і Юзеф Пілсудскі. Рэжым зноў прызнаў праблемы з экспартам беларускай прадукцыі. Гэтым разам у адміністрацыі Лукашэнкі заявілі пра цяжкасці нарошчвання продажаў, у тым ліку на рынак прыязнай Расіі, і нават знайшлі вінаватых у гэтай сітуацыі. Таму працягне Ірына Юр'ева. Безініцыятыўнасць беларускіх прадпрыемстваў стрымлівае рост экспарту. У тым ліку і на расійскі рынак, дзе цяжка вытрымаць канкурэнцыю з кітайскімі вытворцамі. Пра гэта ў інтэрв'ю прапагандыстам заявіў намеснік старшыні адміністрацыі Лукашэнкі Александр Ягораў. Зачастую вопрос даже не того, что продукция не конкурентоспособна. Вопрос просто зачастую, что отдельные предприятия не готовы активно работать на российском рынке или не готовы предоставлять дополнительные услуги в виде сервиса. На думку бізнесоўца і вядоўцы праграмы «Атмасфера» на Белсаце Александра Кныровіча, прычына такой безініцыятыўнасці прадпрыемстваў – адсутнасць матывацыі. Тое, што беларускія прадпрыемствы не збіраюцца працаваць добра з паслугамі, вядома ўжо больш за 25 гадоў. Гэтым адрозніваецца праца з МАЗам ад працы з нейкім Мерседесам. Гэта наша такая дзяржаўная фішка. Аб праблемах з экспартам беларускай прамысловай прадукцыі ў прыязную Расею раней гаварыў і Лукашенка. На адмысловай нарадзе ён, прынамсі, абурыўся, што продажы беларускіх трактароў летась скараціліся на 18%. Прасеў таксама экспарт холадняў і лядоўняў. Чаму при гэтым рэжым так б'е ў калакалы? Мне здаецца, што асноўная прычына, што при ўсёй той рыторыцы яны разумеюць, што ступень залежнасці ад Расіі празмерная, і так мінулыя 2 гады гэтая завязанасць на Расію дала магчымасць рэжыму выжыць, але чым далей, тым большая пагроза ўжо непасрэдна гэтая залежнасць. Таму яны шукаюць гэтай магчымасці сыйці. Перспектыўнымі для дыверсіфікацыі Лукашенка лічыць гэтак званыя краіны далёкай дугі. В Африке, Латинской Америке, Азии сегодня огромный спрос на промышленную продукцию.
Здесь надо плотно работать и занимать свои ниши. Режим Лукашэнкі не ў стане нарасціць экспорт Украіны так званай дальняй дугі. Па-першае, рэжыму патрэбная цвёрдая валюта, даляры США ці еўра, а не фанцікі ці бартэр, якія могуць прапанаваць тыя ж краіны Афрыкі ці некаторыя азіяцкія дзяржавы. Па-другое, прадукцыя многіх беларускіх прадпрыемстваў на сённяшні дзень не вельмі канкурэнтназдольная. Але ў адміністрацыі Лукашэнкі зазначаюць свае праблемы для актыўнага асваення гэтых рынкаў. І гаворка не толькі пра падаражанне лагістыкі. В этих странах необходимо работать. То есть невозможно там послать каталог своей продукции и думать, что кто-то там эту продукцию закажет. Необходимо, ну я скажу так, жить, да, то есть может быть первый, второй год по 300, по 250 дней проводить в командировках. У межах той жа дыверсіфікацыі рэжым атрымае і ўласны порт у расійскім Мурманску, які адкрывае паўночны марскі шлях. Штогод праз яго плануюць перавальваць ад 25 до 30 мільёнаў тонаў беларускіх грузаў, у тым ліку угнаенні і нафтапрадукты. Получив доступ к Северному морскому пути, к Северному ледовитому океану, мы получим и свободный доступ, соответственно, в мировой океан. Скончыць будаўніцтва беларускага порту маюць у 2028 годзе. Будаваць порт у Мурманску, які запрацуе толькі праз 4 годы, а гэта аб'ектыўна, гэта так, не мае ніякага сэнсу, бо праз 4 гады ці вайна скончыцца, ці не будзе санкцый, ці адбудзецца яшчэ нешта, што зробіць гэты шлях, я нагадаю, ён удвая даражэйшы, бессэнсоўны. Таму гэта зноў яшчэ адна фантазія. Цікава, хто за яе заплаціць. Імаверна, рэжым плануе актыўна асвойваць марскую прастору. У міністэрстве прамысловасці заявілі аб праграмах супольнага з Расіяй карабельніцтва. Аднак ні тэрмінаў, ні ўдзельнікаў пакуль не агучылі. Ірына Юрыева, Белсат. Агітацыя кандыдатаў на сяброўства ў Каардынацыйнай радзе штодня робіцца больш актыўнаю. Усе 12 спісаў, дапушчаных да перадвыбарчай кампаніі, даносяць да выбарнікаў свае праграмы. Прадстаўнікі групаў і блокаў ладзяць прэс-канферэнцыі, наўпрост распавядаюць пра мэты і задачы працы ў складзе рады. Як менавіта павядзе Марына Яновіч. Падтрыманне беларусаў за межамі радзімы – прыярытэтны пункт праграмы блоку Прокопьева-Ягорова на выборах у Координационную раду. Мы делаем серьезный акцент на то, чтобы работать с проблемами людей в диаспорах. Вот, то есть, поскольку у нас есть представители из разных стран, соответственно, мы как бы собираем эти вопросы и пытаемся их прорабатывать. У блок Прокопьева-Ягорова уваходят 34 особы. Ёсць там прадстаўнікі дыяспораў В'етнаму, Фінляндыі, Украіны, Злучаных Штатаў ды іншых краінаў. Таму праблемы беларусаў свету добра вядомыя. Адсутнасць камунікацыі паміж суайчыннікамі за мяжою, патрэба ў дадатковым самафінансаванні ды іншыя. Апроч таго, блок мае намер удасканаліць дзейнасць самога палітычнага органу. И реформы самого Координационного совета, поскольку за 2 предыдущих созыва накопилось довольно большое количество вещей, которые надо решить. Там и по отчетности, и по взаимодействию различных блоков между собой. Яшчэ больш амбітныя планы мае спіс «Воля» на чале з Вадзімам Кабанчуком, намеснікам камандзіра палка Каліновскага. Місія нашага спісу – гэта аднаўленне, захаванне і ўмацаванне дзяржаўнага і народнага суверэнітэту Беларусі, тэрытарыяльнай цэласнасці краіны, аднаўлення рэспубліканскага дзяржаўнага ладу, дэмакратычнага палітычнага правовага рэжыму, падзелу ўладаў і вяршэнства закона. Сярод найважнейшых доўгатэрміновых задачаў Александр Клачко азначыў вывад нашай краіны з-пад гібрыднай акупацыі, звяржэнне Лукашэнкі і развіццё нацыянальнай культуры. Дзеля дасягнення гэткіх мэтаў удзельнікі спісу «Воля» робяць стаўку на развіццё і ўзмацненне беларускай вызваленчай арміі. Будзем намагацца стварыць палітычныя умовы для знаходжання беларускай вызвольнай арміі, яе чальцоў, на тэрыторыях тых краін, урады якіх дадуць палітычную і юрыдычную згоду на гэта. У тым ліку вядзецца гаворка пра дапамогу беларускім добраахвотнікам, валанцёрам і збройным сілам Украіны. Слава Украіне! Не жалезнай заслоне. Гэта адзін з лозунгаў перадвыбарнай праграмы спісу «Наша справа». Сярод пунктаў – спрыяць больш актыўнай выдачы візаў грамадзянам Беларусі, аднавіць пасажырскае чыгуначнае злучэнне паміж нашай краінай і Еўропай, арганізаваць фінансаванне навучальных праграмаў для белорусских студентов у европейских навучальных установах. Мы теперь заинтересованы, чтобы наша молодежь училась на уровне бакалавриата и в докторантуре. Может быть, если была бы возможность
обучения, стажировки или обмена, например, старшеклассники, чтобы не закрывался европейский рынок для нашей рабочей силы. Іншы, не менш важны пункт у праграме спісу «Наша справа» – узмацніць міжнародны ціск на лукашэнкаўскіх памагатых і зрабіць такія захады больш справядлівымі. Делать упор на персональные санкции, потому что много служителей режима, всяких разных, не обязательно только судьи, прокуроры и милиция, и фактически на сегодняшний день выпали из поля зрения, а они точно так же виноваты, точно так же ответственны за репрессии против белорусов и белорусок. Роза Турарбекова заклікала выбарнікаў як мага актыўней галасаваць за трэці склад каардынацыйнай рады і пасля патрабаваць выканання ўсіх пунктаў перадвыбарчых праграмаў. Марина Янович, Белсат. Новая схема фішынгу дзея ў Менску. Цяпер махляры тэлефануюць беларусам пад выглядам працаўнікоў Белтэлекаму. Злачынцы прапаноўваюць купіць пакет паслуг для тэлебачання, а пазней завалодваюць асабістымі звесткамі ахвяры. Як гэта адбываецца, падрабязней распавядзе Наста Печанькова. Больш за 16 тысяч долараў гэтыя грошы пенсіянерка з Менску збірала ўсё жыццё, а страціла ў адзін момант. 71-гадовая жанчына сталася ахвярой новой схемы интернет-махляроў. Мне позвонили на WhatsApp, представили, что не с Белтелекома. Нужно продлить договор по зале. Я решила, что это, наверное, мошенники, потому что я слышала об этом уже. Поэтому я положила трубку. А вось СМС з фішынгавай спасылкай, якую тыя ж самыя махляры ад імя Белтэлекаму адправілі пенсіянерцы, падазрэнняў у яе не выклікала. Жанчына клікнула на спасылку і такім чынам перадала свае звесткі злачынцам. Пазней тыя яшчэ раз кантактаваліся з ахвярай, але ўжо пад выглядам фінансавай паліцыі і заклікалі яе абараніць свае грошы, паклаўшы іх на адпаведны банкаўскі рахунак. На следующий день я пришла в банк, чтобы посмотреть и снять эти деньги. Денег на счету не было. Яшчэ адной ахвярай гэтай схемы стаў замежнік, што часова пражывае ў Мінску. У мужчыны спісалі больш за 14 тысяч беларускіх рублёў. Злачынная схема даволі простая. Спачатку вы атрымліваеце званок праз месседжер WhatsApp, Viber ці Telegram. Махляр называецца аператарам сотавай сувязі і цікавіцца, ці маеце ў тэлефоне праграмы аператараў А1, МТС і Life. Калі чуе адмоўны адказ, настойвае на ўсталяванні і дасылае фішынгавую спасылку. І вось вы фактычна на кручку злачынцаў. Праз усталяваную праграму махляры атрымліваюць усе логіны, паролі і коды для інтэрнэт-банкінгу, што аўтаматычна дае ім і доступ да вашых сродкаў. Для белорусской правоохранительной системы это преступление практически не раскрываемо. Все площадки международные, с помощью которых происходит обман граждан Беларуси, расположены в западной юрисдикции, скажем так, и недоступны для правоохранительных органов ни режима, ни режима Путина. Поэтому они не обмениваются информацией, соответственно, невозможно эти преступления раскрыть с помощью правовой помощи. Яшчэ адзін папулярны від махлярства – пакупкі ў сацыяльных сетках і маркетплейсах. Толькі за апошні тыдзень у Менскі раўз звярнуліся 5 жыхароў сталіцы, якія сталіся ахвярамі няўдзячных прадаўцоў. Усе пацярпелыя рабілі замовы паводле перадаплаты. Заказывал цветы. Попросили предоплату 100% в связи с высокой загруженностью, и я, не думая, отправил 100% суммы. И в итоге цветов нету, доставка не приехала, потом перестали отвечать, ну и все, и в общем не обманули. Паводле экспертаў у кібербяспецы Сергея Денисенкі, пры набыцці тавараў у інтэрнэце варта прытрымлівацца пэўных правілаў бяспекі. Нужно обратить внимание, что это за ресурс, когда он был создан, нет ли там каких-то либо там ошибок, не сильно занижена ли цена, посмотреть юридический адрес ресурса. Моя рекомендация – это платить за товар после того, как он к вам попадет. То есть, грубо говоря, это на почте, когда вы будете получать, вы его оплачиваете. Пра спробу фішынгу ад іх імя заявіў і офіс Светланы Ціханаўскай. Каманда абранай прэзідэнткі Беларусі нагадвае, яны ніколі не запытваюць асабістых звестак, не прапаноўваюць падпісваць дакументаў і не дасылаюць спасылак. Наста Печанькова, Белсат.